Тема наведения парадку на земле не новая, але пытанню по ее практичной реализации покуль шмат. Тем больше, что размова не только об очистении улиц, задачи куды больше масштабные. Это порядок на полях, порядок на дорогах и порядок в сельских населенных пунктах. И когда вот мы решим вот эту задачу с тремя такими большими, скажем, неизвестными, тогда мы в целом выполним поручение президента наведения порядка на земле. До речи, только в этом годе у господарчий оборот утягнуто больше за 2000 гектаров землю, якія не выкарыстоўваліся. Гэта супараўнальна з памерамі буйнога сельгаспрадпрыемства. Але і гэтая лічба, верагодна, не канчатковая. У сярэдзіне кастрычніка на Гомшчыне пачнецца месячнік па навядзенню парадку на зямлі. Урэшце, ад паспяховасці вырашэння пастаўленых задач залежыць не толькі ўмовы пражывання канкрэтнага чалавека, але, па вялікаму рахунку, эканоміка рэгіёну. Добраўпарадкаванне, як адзін з накірункаў па прыцягненню і замацаванню спецыялістаў у сельскай мясцовасці. Зараз гэтае пытанне актыўна абмяркоўваецца, калі ў вёскі непрыемны выгляд, жить у ее нема ніякого жадання. А прыча спецыялістаў зараз на месцах імкнуцца прыцягнуць у сельскую мясцовасць бізнесменаў. Варіанты розныя, ад стварэння новых прыватных малых прадпрыемстваў да адкрыцця філіялаў ўжо дзеючых суб'ектаў гаспадарня. Развіваць вытворчасць прапануецца ў будынках, якія не выкарыстоўваюцца, былых школах ці крамах, напрыклад. Все-таки это создание рабочих мест, по 6, по 10 человек пусть. Используется здание, выпускается продукция. Я думаю, что вот это один из элементов закрепления на селе и людей и оживления населенных пунктов. Маленьких вот таких. Падчас падвядзення вынікаў абласной нарады па добраўпарадкаванню падкрэсліваецца, земля павінна выкарыстоўвацца эфектыўна з персанальнай адказнасцю яе ўладальнікаў, ад мясцовых жыхароў да сельгаспрадпрыемстваў і органаў улады. Алексей Сінцюроў, Евген Макеенка, тэлерадыёкампанія Гомель, Жлобінскі раён.